Договор прадугледжвае наладжванне ўзаемавыгадных адносін у гандлёва-эканамічнай і навукова-тэхнічнай сферах, а таксама у культуры. У мінулым годзе ў параўнанні з 2015 экспарт у В'етнам вырас у 5 разоў. За студзень-красавік гэтага года ён склаў каля $500 000 США, што ў 6 разоў больш за аналагічны перыяд 2016. Ёсць усе падставы меркаваць, што такія тэндэнцыі будуць захоўвацца і далей. У краіну Паўднёва-ўсходняй Азіі прадпрыемствы Брэсцкай вобласці адпраўляюць мяса і субпрадукты, малочную прадукцыю. Ёсць перспектывы для пашырэння накірункаў супрацоўніцтва. Сёлета з рэгіёна ў В'етнам адпраўлена пілотная партыя прадукцыі з высокім дабаўленым коштам, рухавікоў і сілавых установак. Сёння разглядаюцца магчымасці супрацоўніцтва з в'етнамскімі партнёрамі прадпрыемстваў Белсолад, Кобрынскага Палесся, Брэсцкага Белалка. У цэлым за студзень-красавік знешнегандлёвы абарот Брэсцкай вобласці склаў больш за $1 200 000 000 США. Прадукцыя з брэсцкай маркай пастаўляецца ў 81 дзяржаву. У тым ліку аб'ём экспарту ў краіны далёкай дугі вырас на чвэрць.